допыт. Процедура не вельми приемная, особливо, коли человек сутыкается с ею упершиню. Что робить, коли вас выкликали на допыт? И як себе поводить? Про гэта у нашей рубрицы «Ведай свои правы». С чего начать, коли пришла позва на допыт? В первую чергу трэба прочитать эту повестку, трэба пачаць з гэтага, у якой будзе пазначана дата, час, у які орган вас выклікаюць, таму што могуць выклікаць у розныя органы. Вось гэта першае. Па-другое, трэба звярнуць увагу, у якасці каго вы туды выклікаеце. Ці можна не прыйсці на допыт? Калі вы атрымалі гэту павестку, за яе распісались, не з'явились по гэтай павестке, то в адносінах вас могуць быць прыняты меры і можа быць пэўная адказнасць. Ці можна карыстацца дапамогаю адмыслоўцаў? Вы маеце права мець, па-першае, сабе абаронцу, і вы можаце звярнуцца да прафесіянала, я маю на увазі адвакату. Вы можаце перад тым, як ідзе на допыт, калі это, там ёсць пэўны час і гэтак далей, і ведаеце, па якой справе, магчыма, пагаварыць з юрыстамі, праваабаронцамі. У які час могуць праводзіць допыт? Гэта следственнае дзеянне праводзіцца ў дзень. Толькі ў дзень, і атрымліваецца, што калі мы кажам пра дзень, то гэта з 6 гадзін ранку да 22 гадзін вечара. Колькі можа доўжыцца допыт? Трэба памятаць аб тым, што допыт не можа працягвацца больш за 4 гадзіны. Потым мусіць быць перапынак, напрыклад, прыняцце ежы альбо адпачынак. І потым яшчэ 4 гадзіны, то бок у дзень не больш за 8 гадзін, калі так казаць. Ці можна адмовіцца сведчыць супраць сябе? Асноўным законам нашай краіны, Канстытуцыі, артыкулам 27, прадугледжана, што вы маеце права не сведчыць в адносінах сябе, скажам так, блізкіх сваіх родзічаў. Таксама вы маеце права не сведчыць в адносінах чальцоў сваёй сям'і. Што рабіць, калі следчыя ставяць пытанні не па справе? Мы маем права, нават знаходзячыся ў якасці сведкі, не даваць паказанні, не датычныя па справе. Гэта першае. І па-другое, не трэба, скажам так, размаўляць па душам. Не трэба распавядаць пра сваіх знаёмых, сваякоў, пра сваіх родных. Не трэба распавядаць пра сваіх сяброў лішнія. І вы мусіце разумець, што кожнае прозвішча, якое прагучала падчас следственнага дзейства ў выглядзе допытам, можа быць такім дастаткова сур'ёзным аснаваннем для таго, каб следчы зноў жа мог бы выклікаць вашага знаёмага, сябра для допыту у якасці свет. Які дакумент складаюць падчас допыту? У дадзеным выпадку найбольш такі распаўсюджаны від дакумента – гэта пратакол допыта. Всё іншае, я не ведаю, аб'яснительнае, так называемае, аб'яснення, яшчэ нешта – гэта не з'яўляецца працэсуальным дакументам. Хто запісвае паказанні? Вы маеце права собственноручна записывать свои показания. И мне падаецца, что гэта один из таких элементаў обороны пэўнай ступені, потому что калі у любым выпадку, калі пасля вас записываются пэўныя некія показания, могуць быць некія неточнасці, могуць быць некія рэчы, якія інтэрпрэціраваны следчым асабіста. На што варта звярнуць увагу ў пратаколе? Мусіце разумець, што все графы мусіць быць запоўнены тады, калі вы пратакол гэты падпісаеце. Пратакол мусіць быць пранумерован, вы лепш за ўсё гэта зрабіць, пранумераваць асабіста, сваёй рукой, паставіць нумерацыю не на кожным лісте, скажам так, а на кожнай старонкі. Праваабаронцы адзначаюць, што падчас допыту найлепшая абарона – гэта псіхалагічная падрыхтаванасць і, вядома, невінаватасць. Але не забывайцеся і на свае правы.